Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Кася, Лесик, мне потрібна ваша допомога. У чым табе дапамагчы, Алесачка? У мяне не хапае рук. Ой, гэта як? Ды вельмі проста. У мяне заўсёды столькі ўсяго запланавана, і трэба хутка зрабіць і адно, і другое, і трэцяе. І як гэта зрабіць, калі ў цябе толькі дзве рукі? Сябры, а вы з такой сітуацыяй знаёмыя? Падкажыце мне, калі ласка, што рабіць, каб усё паспяваць? Не, так не вельмі. Кася, што не вельмі? І чаму ты так пільна мяне разглядаеш? Просто уяўляю, як бы ты выглядала, калі б у цябе было не дзве рукі. Ой, Кася, ды гэта ж я вобразна. І я таксама. Толькі ты уяві сваю сукенку з мноствам рукавоў. Гэта ж заблытацца можна. Ды як вырашыць, якія рукі якую справу будуць рабіць? Вось я тут узгадала казку пра цмока. І калі яго усе тры галавы не маглі дамовіцца адна з другой. Так, гэта не вельмі зручна. Шмат часу толькі на спрэчкі трэба страчваць. А я усім раю рабіць падрабязны расклад спраў. Тады не будзеш ні хвалявацца, ні спяшацца. Зробіш адну, возьмешся за другую, скончыш другую, пачнеш трэцюю. Лесик, ты заўсёды вельмі трапныя парады даеш. Толькі мае сяброўкі не заўсёды да іх прыслухоўваюцца. Так і ёсць. Сама не ведаю, чаму так атрымліваецца. А потым пачынаеце скардзіцца, што вы нічога не паспяваеце і вам не хапае дзвюх рук. Менавіта так. З сённяшняга дня я сам буду сачыць за вашым раскладам дня. А яшчэ, каб усё паспяваць, трэба і рэжыму дня прытрымлівацца. Прачынацца і класціся спаць у адзін і той жа час. Прачынаемся ў адзін і той жа час не толькі мы, але і нашы гледачы. Таму што ніхто не хоча прапусціць добраранак. І гэта правільна. А вось давайце дамовімся, што і класціся спаць мы заўсёды будзем у адзін і той жа час. Каб было лягчэй, можна паглядзець вячэрнюю праграму «Калыханка», а пасля яе адпраўляцца, рыхтавацца да сну. Нагадаем, што калыханка пачынаецца на нашым канале ў адзін і той жа час. Трохгаловага цмока мы ўзгадалі, толькі ён казачны персанаж. А хто ў жывёльным свеце мае вялікую колькасць рук ці ног? Давайце разам пацікавімся. Толькі спачатку прапаную паглядзець наш ранішні мультфільм, а пасля заняцца матэматыкай. Будзем падлічваць ногі, лапы і хвасты. Хто ж уладальнік самай вялікай колькасці ног? Напрыклад, краб. Сапраўды, у іх вельмі многа ножак. Прычым краб вельмі лоўка імі карыстаецца. Напрыклад, даволі хутка рые ямкі, абараняецца ад ворагаў і вельмі жвава бегае нават па скалах. І вялікая колькасць ножак яму толькі дапамагае ў гэтым. Цікава, а як сараканожка спраўляецца з усімі сваімі ножкамі і не губляе яна абутак? Абуткам сараканожкі не карыстаюцца, таму што проста не паспяваюць такую колькасць боцікаў надзяваць, ды шнуркі на іх завязваць. 40 ног! Гэта вельмі шмат. А ведаеце, што сараканожку яшчэ называюць і станожкай? Значыць, у гэтай істоты на самой справе 100 ног? Значна больш. Біёлагі ўвесь час спрабуюць падлічыць. І ведаеш, колькі ножак яны падлічылі? У некаторых відаў ёсць нават 85 пар. А пара гэта 2. Значыць, 85, ды яшчэ 85. Ой, вельмі шмат. Мне самой не падлічыць. Я сам не бачыў, але навукоўцы кажуць, што заўважылі мнаганожку, у якой больш за 300 пар ног. Колькі? 300? Мне здаецца, калі сараканожкі-станожкі праводзяць урокі фізкультуры, такая прыгажуня абавязкова прыходзі на фініш першая. Галоўнае не спатыкнуцца. А мне больш падабаецца уласцівасць, якой валодаюць яшчаркі. Адзін хвост згубілі, хутка на тым жа месцы з'явіўся новы. І такіх хвастоў за ўсё жыццё можа быць некалькі. А ім не балюча? Ніколечкі. Яшчарка спецыяльна адкідвае свой хвост, калі бачыць небяспеку, а сама бяжыць далей. А яе ворагі нічога не разумеюць, цягнуць за хвост, а яшчарка ўжо даўно за гарызонтам. Колькі ўсяго цікавага ў свеце. І вы самі можаце прыкмеціць цікавыя з'явы.
І гэта не так складана. Усяго толькі спатрэбіцца быць уважлівей. Вось сёння будете ісці на заняткі, паглядзіце уважліва па баках. Вы заўважыце, як змяніліся дрэвы, якога колеру неба, ці нізкія аблокі. Толькі будьце вельмі уважлівымі, калі будзеце пераходзіць дарогу. Паглядзіце налева і направа і упэўніцеся, што ўсе машыны спыніліся. А потым перахадзіце. А зараз можаце уважліва паглядзець мультыплікацыйную гісторыю. А што вы сёння будзеце рабіць адразу пасля заняткаў? Я ў бібліятэку пайду, кніжку, што прачытаў, аддам, а другую возьму. А я пойду выбирать нитки мулине. Вырашила вышиванием заняться. Алиса, может, ты со мной пойдешь? Добра, складу табе кампанію. А потым пайду да сваёй сяброўкі Вікі. У яе з'явіўся акварыум, і яна запрашае паглядзець на рыбак. Акварыум гэта вельмі прыгожа. Толькі цяпер у тваёй сяброўкі шмат клапот з'явілася. Якіх жа? Трэба рыбак і пакарміць, і сачыць, каб ім было светла і утульна, своечасова чысціць акварыум і сачыць за здароўем рыбак. И я люблю глядзець на рыбак у акваруме. Яны быццам магнітам прыцягваюць, вачэй не адарваць. Няма магчымасці. А вы ведаеце, што хатнія акварыумы існуюць усяго 200 гадоў? Ну, гэта зусім не так даўно. Раней, вядома, людзі спрабавалі стварыць нешта падобнае на сучасны акварыум. Яны запускалі рыбак у розныя пасудзіны з гліны, з рысавай саломы, упрыгожвалі кветкамі і малюнкамі. А як жа глядзець на рыбак? Сценкі ж такога акварума непразрыстыя. Так, любавацца маленькімі рыбкамі было не вельмі зручна. І вось аднойчы англічанін Філіп Генры Госсе змайстраваў акварыум з празрыстымі сценкамі. І запусціў туды рыбак. Прычым плавалі яны ў акварыуме ў марской вадзе. І дзе знаходзіўся такі акварыум? Ён размясціў яго ў заапарку Лондона. І менавіта Філіп Генры Госсе даў назву акварыум свайму вынаходству. І дарослыя, і дзеці змаглі прыходзіць у зоапарк і назіраць за прыгожымі рыбкамі. А сам Генры працягнуў сваё даследаванне жыхароў марскога сусвету. Можа, і моя сяброўка стане знаўцам акварыумных рыбак. Няхай да нас у госці прыходзіць і расказвае пра самыя цікавыя віды. Прапаную зараз трошкі перадыхнуць і паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Сябры, як вам мультфільм? Спадабаўся? І мы таксама ў Дабраранку любім гэтых герояў. А колькі мультикаў вы б маглі паглядзець запар? Лесик, няправільна задаеш пытанне. Колькі гадзін вы можете глядзець мультфільмы? Гадзін, а можна дзён. Мне здаецца, што ўсе дзеці маглі б глядзець мультики і глядзець. Толькі, на жаль, так не атрымліваецца. Так, дарослыя ўвесь час гавораць, што доўга сядзець перад экраном тэлевізара нельга. І гэта правільна. Можна паглядзець Дабраранак і атрымаць патрэбную порцыю мультикаў на ўвесь дзень. Толькі не забывайцеся час ад часу рабіць зарадку для вочак. Давайце яе зробім зараз. Прапаную зараз зрабіць некалькі такіх практыкаванняў, а потым паглядзець мультфільм. Пачынаем. А зараз час развітвацца і дамаўляцца пра наступную сустрэчу. Жадаем усім цудоўнага дня! А мы сустрэнемся зранку У нашым Дабраранку!